Аб тым, што актыўнасць жыццёвай пазіцыі прага да творчасці ніяк не залежыць ад узросту, корэспандэнтаў навін пераканаў і герой наступнага сюжэта – баранавіцкі музыкант-аранжыроўшчык Геннадзь Яромін. У наступным годзе Геннадзь Яромін адзначыць свой 75-гадовы юбілей. На пенсію не пражывеш, таму і пішу, жартуе музыкант. На самой справе без гелевай ручкі і нотнага сшытка пенсіянер свайго жыцця не ўяўляе. Гэта загад души, кліч сэрца, дадае ён. Молодежь требует новые формы, вот новые аранжировки разные, такие более своеобразные, самобытные такие. Вот. Новый стиль появляется в музыке, видите. Даже гармония меняется. Раньше простые в русских народных песнях были простые совершенно тональности, видите. Маленькие обработки. А сейчас она дает до совершенства. Геннадзь Яромін родом з России, скончыў Астраханскае музычнае вучылішча па класе рускіх народных інструментаў. І там жа пачаў свой працоўны і творчы шлях. У Беларусь калісьці пераехаў па запрашэнні баранавіцкага музычнага вучылішча. Геннадзь Васильевич кіраваў народным аддзяленнем. На яго творча-арганізацыйным рахунку стварэнне 2 народных ансамбляў і нават сімфанічнага аркестра. Таленавіты музыка-народнік супрацоўнічае з творчымі калектывамі па ўсёй вобласці. Все мои студенты работали там. Методическую помощь оказывал так. И они меня знают, мои студенты. Балаишник Регель есть, лауреат международного конкурса. Вот я ему писал тоже много. Писал этим самым педагогам Витебского музыкального училища. На международном конкурсе они мои произведения исполняли. А яшчэ Геннадзь Яромін стварыў школу гітары і напісаў велізарную колькасць метадычных дапаможнікаў па ігры на гэтым інструменце. Ужо 2 гады Геннадзь Васильевич супрацоўнічае з брэсцкім ансамблем «Лімон» у складзе братоў Моўніных. Добра зіграць на інструменце я ўжо не змагу, але пакуль рука атрымае ручку і бачыць вочы, буду пісаць, кажа музыка. Ён перакананы, творчая праца падаўжае жыццё і робіць яго цікавым.